Амаль 250 аб'ектаў камунальнай уласнасці, якія не выкарыстоўваюцца, плануюць далучыць да гаспадарчага абароту. Такія планы на 2019 год агучылі на адмысловай калегіі ў Гродзенскім абласным камітэце дзяржаўнай маёмасці. Так, за мінулы год у гаспадарчы абарот было уцягнута 94 аб'екта. У той жа час толькі 13 з іх былі перададзены добрасумленным арандатарам. Як прагучала ў гэтым накірунку, адказным асобам праца вядзецца недастаткова эфектыўная. Из 17 районов за последние 5 лет у нас 7 районов с арендаторами практически не работали. То есть продажа конкретным арендаторам, арендующим имущество более 3 лет, не проводилась. Это не говорит о том, что в районе нет добросовестных арендаторов. Скорее всего, это говорит о том, что в районе не проводится анализ эффективности работы с государственным имуществом. Актыўная праца сёлета будзе разгорнута і па перадачы маёмасці пад стварэнне працоўных месцаў. За апошнія 5 год такія аб'екты знайшлі сваіх уладальнікаў толькі ў Шчучынскім і Ваўкавыскім раёнах. Больш маштабнага падыходу чакае і рэалізацыя указа прэзідэнта нумар 345. Так, пад месцы гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання сёлета былі перададзены толькі 5 аб'ектаў. Да слова, як прагучала на калегі профільнага ведамства. Па-ранейшаму нявырашаным застаецца лёс былых школ па вуліцы Грандзецкая і Лермонтава. Незапатрабаванай застаецца і былая база ЖКГ па вуліцы Суворова, дом афіцэраў па вуліцы Ажэшка. У той жа час сваіх уладальнікаў знайшлі пабудовы ў абласным цэнтры па адрасах: вуліца Горкага 27 і 100, Ажэшка 47, савецкіх пагранічнікаў 146. Над стварэннем новага спарта аб'екта ўжо працуе новы ўладальнік былога басейна «Лазурный».